Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зихотять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі что зихотять, огнем. Уварвання. Звичайно, в такі ночі здараються ненормальні речі. Хай здараються, але звонку. Орех! Орех, орех! Що за шум? Здається, учора за вами прийшов статок овечок. Я не зауважив. Вяликий фрыз. Поверить не могу. Як, по-вашому, вони сюди добралися? Я ж казав, що штормові ночі здараються ненормальні. Поглядіть на їх. Зовсім безмозгі, тільки тягаються туди-сюди, де жаруть. Ми так само так робимо. Що будемо з ними робити, Орех? Тут повне місце. Не бачу проблеми, каб ділити узгорок з ними. Ха! Відать, ти не шмат ведаєш про овечок. Про їх нема чого ведать, капітан Сітнік. Нас чекає статок проблем, хлопче, запомні. Гей, гляди, куди йдеш. Ну, я лічу, що Гвоздику пора до нас долучиться. Кіхар згодний, Гвоздик такий самотний і сумний. Не сила же його приводить. Я лічу, що більш корисний у Ефрафі. Раніше чи пізніше Гвоздик зробить помилку і Кривавник відправить його на зустрічу з чорним трусом. Тільки не Гвоздика. Не, я надто спритний. Перепрошаю. Я тут. Так, ви потоптали червяков Кіхара. Гей, у вас проблеми со слухом чи з мозгами? Як тебе зовуть?
А ты не надто гаварлівая, так? Вітаю. Я Аполлонік. А цябе як зваць? Я Сняжок. Але мне нельга з табой размаўляць. Чаму? Ну, таму што ты трус. Орех! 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 Ды дзе ты? Я тут, гус. Што ты тут робіш? Хавайся? Я хацеў адпачыць на соніку, але гэты статак ніколі не затыкаецца. Найменшае з бедаў. Капітан Сітнік казаў пра праблемы. Выйдзі і паглядзі. Проста прыгледзьцеся. Гэтыя ненажэрныя выдзіраюць траву з каранямі. Вось убачыце, больш яна там не вырасце. І ў выніку яны спустошаць увесь узгорак. Яны ўжо прагналі нас ад канюшыны. Страўнікагаловыя. Авечкі ўчынілі тут гармідар. А я вас папярэджваў. Трэба нешта рабіць, Орех. Калі мы растлумачым, што яны робяць з травой, можа, яны перастануць? Авечкам нічога не растлумачыш. Яны надта ўпартыя. Здаецца, той казёл у іх галоўны. Мне не зразумець, чаго ён бадзяецца разам са статкам. Авечыя статкі часам ідуць за казламі. Дзіўны народ, ніяк не растлумачыць. Ну, калі казёл іхні важак, я перакінуся з ім слоўкам. Кепская ідэя, гус. Згодны, кепская. Слухай, браце, чаму б табе не забраць сваіх авечак і не пайсці адсюль? Мы прыйшлі першыя. Бачылі? Проста трэба было пагаварыць. Гус, гус! Паскуднік напаў, калі я адвярнуўся. Ну, мы цябе папярэджвалі. Авечкі упартыя дурні, а казлы зусім вар'яты. Наступным разам папярэджвайце больш зразумела. А што не так з трусамі? Не ведаю. Можа, вашы вушы? А табе не цікава даведацца пра іншых жывёл? Цікава. Але мама кажа, што мы не размаўляем з трусамі, каровамі, качкамі, коньмі. Ды ўвогуле ні з кім. Але як даведацца пра нешта, калі не размаўляць з суседзямі? У свеце ж так шмат цікавага. Не, калі ты авечка. Мама кажа, авечкі ўжо ведаюць усё, што трэба. Арол! Уцякай, Сняжок! Пачакай! Яго кіпцюры доўгія, як карэні дрэваў. А вострая дзюба такая вялікая, што можна разбіваць каменне. Ты ўпэўнены, што гэта быў арол?
Іх ніколі не было на ўзгорку. Таму што тут не было і маладых ягнят. Вялікія лілі на кшталт арлоў пераследуюць статкі. Звычайна ягнят абараняе сварлівая маці. Цудоўна. Авечкі прыцягваюць эліляў. Мяккая шэрстка яшчэ не самае галоўнае, праўда? Трусяняты будуць у нары, пакуль свеціць фрыз, а есці яны будуць ноччу. Астатнія выходзяць парамі і прыглядаюць адно за адным. І каб не адыходзілі ад нары далей за 2 скокі. Цяпер авечкі мне дакладна не падабаюцца. Яны ўсё на шматкі тут разадралі. І чым яны плануюць карміцца ў наступным сезоне? Авечкі пра гэта не думаюць. Капітан Сіднік сказаў, што яны проста пяродуюць на наступную пашу. І таксама знішчаць яе. Дурныя авечкі. Тут ёсць смачныя кусцікі, лаганец. Ты задалёка ад нары, дзьмухавец. Дурныя авечкі нічога не пакінулі ля нары. Гэй, не еш кару, калі ласка. Ты заб'еш наша дрэва, яно ўпадзе і заваліць нару. Арэх! О, якая панурая ферма. Наша лепшая. А дзе ваша ферма, Сняжок? У тым баку. Мы жылі ў загоне. Ноччу была моцная бура, дрэва ўпала і паламала плот. У нас таксама прайшла бура. Было вельмі страшна. Трохі. Казёл сказаў, што нам трэба пайсці, і мы пайшлі. А, значыць, з казлом вы размаўляеце. Не зусім. Хутчэй ён з намі. Апалонік! Ён вярнуўся. У нару! Скачы! Скачы, скачы! Лаганец, сюды! Я захрас пад авечкай. Ці можа быць большая ганьба? Захраснуць унутры арла! Яна вядзе нас далей ад нары! Дурная авечка! Вось жа пара боўдзілаў! Каму я казаў трымацца бліжэй да нары! Як вернуцца на стужкі раздзяру! Ляці адсюль! Лепш паеш крапівы! Трэба спыніць яго, ён паядае кару! Бяда на бядзе, Пяток. Паверыць не магу! Той дзюбасты яшчэ не здаўся! Мы можам вярнуцца ў нару, перабягаючы ад авечкі да авечкі. Ты хоць і разумееш, наколькі гэта смешна гучыць? Ага, бяжым! Калі ягняты падрастуць, мяркую, арол пакіне статак у спакоі. Калі да таго не рассмакуе трусяціны. Гэта ўжо не жарты, арэх! Нам трэба прагнаць авечак з узгорка і абараніць дрэва ад казла. Але спярша, можа, злезеце з маёй спіны. Але мы хочам гуляць на траўцы. Калі сцямнее. А чаму б вам пакуль не пагуляць у квача? Давайте, пабегайце. Ну, капітан Сіднік, відаць, вы эксперт па авечках. Як ад іх пазбавіцца? Адзіны, хто можа ўправіцца са статкам, гэта сабака-пастух. Усё проста. Так і ёсць. Авечкі амаль заўсёды з сабакамі. Відаць, гэты статак выслізнуў ад сабакі. Сняжок казаў, яны ўцяклі з загону падчас буры. Зразумела. У нас адно выйсце. Знайсці сабаку, каб ён адвёў статак назад. У нас авечкі, арол, а цяпер яшчэ і сабаку прывесці. Прапаную і ліс з ласкамі запрасіць. Тады назірайце, як руйнуецца ўзгорак. Калі ў сабакі ёсць статак авечак, мы яму не патрэбны.
Значить, нам треба знайти собаку. Арол паляцеў на ферму. Гэта наш шанс. Помніце, хуткім зігзагам, кожны сваёй дарогай. На схіле рассыпаемся веерам і сустракаемся ўнізе. Наперад! Бяжыце! Давайте! Осторожно! Мне здаецца, у гэтай чарадзе ніколі не будзе спакойна. Хутка! Скачыце! Я думаў, гэта нармальна. Не на доўгай дыстанцыі, малы. Хаця трымаю ў форме. Я думаў, арол паляціць за намі да вялікай вады. Давайте спадзявацца, што і сабака не так далёка. Хаваемся пад авечкамі, палюем на сабак. А далей што? Возьмем і запросім крываўніка на сюльфлей? Не падкідвай арэху ідэй. Мусіць, мы на месцы. Пасуе пад апісанне фермы ягнём. Паглядзім, ці дома сабака. Доўгая шэрсць, кароткія вушы. Капітан Сітнік так і казаў пра сабаку пастуха. Цудоўна знайшлі. Але як завабіць яго на ўзгорак? Яму патрэбны статак. Мы ведаем, дзе статак. Я проста раскажу. Ты з глузду з'ехаў, арэх! Чакайце. Вітаю. Я арэх. Калі пойдзеш за мной, я пакажу, дзе твае авечкі. Ясна? Перапрашаю. Гэта пастушыны сабака, а не паляўнічы. Арэх жа адарвецца, праўда? Давай, арэх! Капітан Сітнік казаў, мы не патрэбны сабаку, калі ёсць статак. Думаю, сабаку трэба яго пабачыць. Добра. Пойдзем складаным шляхам. Мы толькі так заўжды і робім. Дазволім яму пераследаваць нас. Мы не зможам уцякаць так доўга. Мы падзелім дарогу на кавалкі. Праводзім сабаку па сваім адрэзку і аддаём наступнаму. Наступныя ахвяры? Ну ладно. Я буду першай стравай у меню. Пашанцавала, лаганец. Табе трэба толькі вывесці сабаку да поля. А, ўсяго толькі. Дай нам часу, пакуль фрыз дасягне дрэва. І выбягай. А можа, лепш на сюльфлей з крываўнікам? Гэй, навошта ты мяне пхнуў? Я вырашыў, што хачу сябраваць з іншымі жывёламі. Ты так гуляеш з сябрамі? Збіваеш іх з ног? Ну, так. А вы як гуляеце? Мы гуляем у квача і качаем жалуды. Квача? Покажи мне. Ты водзіш. Ты папаўся, цяпер перадай мне. Ты водзіш. Папаўся. Ведаеш, Апалонік, квач вельмі нагадвае наше збіццё з ног. Так, мяркую, яны падобныя. Нічога дурнейшага не рабіў.
Лаганець бяжыць, рыхтуйся. Я хутчэйшы за цябе, пяток. Дзьмухавец, я наймаруднейшы ў чарадзе, але ты абганяеш мяне не больш, чым на крок. Я мог бы і адзін весці сабаку. Ён проста за мной. Перанялі! Пяток! Уцякай! Хутка! Схапі мяне, зубастая пыса! Гей ты, дурной сабака, ідзі і забяры сваіх знішчальнікаў травы. Сюды, глядзі, псіна. Гей, рукаліс! Толькі моцна не адрывайся. Ён хутка губляе цікавасць. Дякуй, Фрыз. Калі яшчэ сустрэну труса, паразмаўляю з ім. Нават калі і нельга. Не нарывайся на праблемы праз мяне. Сябры таго вартыя. Хіба не? З лёгкім ветрам. Мне падабаўся сняжок. Ну, ягняты яшчэ нічога. Праблема, што яны вырастаюць у бараноў. Гэта дакладна лепш, чым вырасці ў труса. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Леі Тацяне Ляўковіч, Валерыю Мяцельскаму, Яўгену Бараноўскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись на канал.